Калі чэрпаць жыццё, дык поўнай лыжкай. Хвала рукам, што пахнуць хлебам. Ну і кантрольная. Любань сее, любань жне, любань лепш за ўсіх жыве. Гэта крычалкі са святкаванняў дажынак у Мядзелі ўзору 2018 году, які я рэтрэнсляваў у свой тэкст на онлайнер Бай. Падзея гэта набыла ў сучаснай Беларусі вельмі дзіўнай формы і вайб. То бок, раз на год у рэгіёнах адбываецца нешта паміж Днём горада і Днём Пабеды. Тут у нас быў прадугледжаны жарт пра дзень народнага адзінства, але, на жаль, гэта не смешна. Дык вось, дажынкі сталі бадай галоўным увасабленнем агратрэшу з вусцішнымі цюкамі саломы, ментамі па форме і ў цывільным, ды заявамі пра аграрную краіну. Хаця ўжо ў 1999 69% беларускага насельніцтва з'яўляліся гараджанамі. Мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння паспрабуем зразумець, як ва ўсіх сэнсах годнае і прыгожае свята ўраджаю ператварылася ў сённяшні дзяржаўны крынж. Беларусы сапраўды маюць доўгую і глыбокую аграрную традыцыю. Ніхто з гэтым не спрачаецца, няма ніякага сэнсу гэта рабіць. Толькі уборачнай працы прадугледжвалі наступны трыптых. Раз. Агледзіны і пакрыванне поля. 2. Зажынкі, то бок пачатак жніва. 3. Дажынкі, сканчэнне жніва. Дажынкі праводзіліся адмыслова 22-23 верасня, то бок на восеньскае раўнадзенства, бо сонца дае сілы зямлі і хлебу, то бок дае той самы ураджай. Гэта архаіка, і таму працэс мае магічны сэнс, падзяка і задзел на будучы год, каб ураджай быў не горшы. Традыцыйна ў апошні дзень жніва гаспадар запрашаў на сваё поле ў талаку суседак, сваячак, кумоў і гэтак далей. Калі талака збіралася ў пана, дык яе складалі жанчыны з сельскай грамады. Самая аўтарытэтная цётачка размяркоўвала працу, хто дзе стаіць і што жне, каб нікому не замінаць і нікога не падганяць. Жнеі выбіралі багіню, самую прыгожую дзяўчыну, для якой рабілі вянок з кветкамі і стужкамі з жыта. Пасля яна ішла з дажыначным снапом у руках, для якога кожная жняя, дарэчы, давала па каласку. Падыходзіла дадому гаспадара поля ці да панскай сядзібы, а за ёй ішлі жнеі і ўсе спявалі. Жніўныя песні, дарэчы, зазвычай былі сумныя, пра цяжкую долю. А вось дажыначныя ўжо вясёлыя, пра ўсё добрае. Ну і гаспадар або пан сустракаў велічную працэсію з хлебам з соллю. Багіня ставіла сноп перад гаспадаром, кланялся, ён кланяўся ў адказ, а гаспадыня святой вадой гэты сноп акрапляла, каб пасля ўсталяваць на покуце пад іконамі, то бок ля хатняга алтара. Стоп ставаўся яго вельмі важнай часткай. Ну і толькі пасля пачыналася весялуха і застолле з танцамі, музыкай ды алкаголем. Лічылася, калі гаспадар схаваецца і не сустрэне багіня, нічога добрага ў наступным годзе з ім не адбудзецца. Гэта калі вельмі і вельмі агутна. Пераводзячы з сімвалічна-магічнай мовы на звычайную, людзі дзякавалі багам і ўсяму наваколлю за ураджай, за год, што перажылі яго, не памерлі з голаду. Хай наступны будзе класны, калі ласачка. І толькі пасля, у гонар пачатку вялікай працы, можна выдыхнуць і добра так адпачыць. Ну і пачынаецца новы касмічны цыкл. Новы год і новы ураджай чакаюць наперадзе. І так сотні і тысячы гадоў. Традыцыйная мадэль сусвета. Ну, гучыць супер прыгожа. Але давайте скончым пра багіню. Зразумела, калі каціроўкі паганства прыпалі, на ўсё гэта наклаўся дзень народзінаў Багародзіцы. Прыйшла прычыстая, стала поле чыстае. Прычыстая – гэта адзін з сінонімаў слова Багародзіца. У некаторых мясцовасцях багіню называлі талака. А само слово «талака» перайшло ў нашу мову як абазначэнне менавіта калектыўнага дзеяння. Таму, калі ласка, запомніце, гэта савецкі чалавек хадзіў на суботнікі, беларусы жа ладзяць талаку. Давайте зробім агляд іншых традыцыяў, бо яны неверагодна прыгожыя. Ну вось, сноп-баба. Абрад на сучасны лад не самым карэктным назовам. Тэхнічна папярэднік усіх гэтых агратрэшавых скульптур са снапоў. Згодна з запісам этнографаў, у, напрыклад, Мінскай губерні апраналі сноп у жаночую вопратку. Нацягвалі хустку і ставілі на край поля. Сядалі побач і рабілі застолле. Вельмі старажытны і цікавы паганскі пласт нашай свядомасці і культуры. Ну і снежная баба, калі што, гэта з той самай оперы, але зусім іншая гісторыя. Тут культ зімовага раўнадзенства пераўтварыўся ў забаву для дзяцей.
Завіванне барады таксама вельмі цікавы абрад. Шмат дзе па Беларусі было прынята пакідаць на поле некалькі нясжатых каласкоў, якія абвязвалі пасам. Гэта і звалася завіваць бараду. Ці дзедава барада, ці богава барада. Яшчэ тую бараду называлі спарня, каза, перапёлка, раёк і гэтак далей. Яна з'яўлялася сімвалічнай інвестыцыяй у будучыню. Па гэту канструкцыю клалі ахвяраванне: соль, сыр, яйкі, маглі нават алкаголь наліць. Часта на белае палатно яшчэ і кветкамі упрыгожаныя, такі сабе палявы алтар. Адсюль і тэма пра духа ці бога апошняга снапа, спарыш або раёк. Цікава, што ў балтаў, якія жылі ва ўсходняй Прусіі, зараз маскалі перарабілі гэта ўсё на Калінінградскую вобласць, яшчэ ў 16 стагоддзі узгадваўся курхе, таксама дух апошняга снапа, аналаг нашых духаў. Гэта дух урадлівасці і дабрабыту, які памірае і воскресае, як усё жывое, дае надзею, што і прырода, і свет таксама адродзяцца. Таму спарыша запрашаюць на покусь, частуюць найлепшымі стравамі. У нашым традыцыйным арнаменце, дарэчы, ёсць нават такі адмысловы знак, падобны на эмблему Райфайзенбанку. Гэта, калі што, не інтэграцыя. Там віднеюцца дзве скрыжаваныя і загнутыя загагуліны. Так і называецца спарыш. Знак дастатку і надзеі, што ўсё будзе добра. Яго, дарэчы, і над хатамі рабілі, і на рушніках ткалі. Яшчэ адзін абрад – бітва за ўраджай. Раней гэты выраз успрымаўся літаральна, а не як савецкая агітка. СССР тупа пазычыў у дужках, зразумела, народнае прачытанне гэтага сюжэта, плюс дадаў туды уласцівага сабе мілітарызму. Этнографка Тацяна Валодзіна тлумачыць, маўляў, добра сабраць ураджай было настолькі важна для выжывання, што працэс сапраўды ўспрымалі як вайну. Яно адбілася і ў песнях. А ў нас сёння вайна была, усё поле зваявалі, усё жыта пажалі, сабе славы даказалі. У міфалогіі вайна гульня бакоў, калі фігуркі на зямлі – гэта ваяры-героі, якія мочаць адно аднаго. Хто пераможа – абраннік багоў, а на полі жнеі маюць такую ж самую гераічную опцыю. У народных песнях ёсць радкі пра смерць залатых панічоў падчас жніва, то бок пра сцятыя цярпом калоссі. Ну і пасля смерці новы віток жыцця. Так гэты архаічны космас і працуе на працягу стагоддзяў. А пасля прыйшлі саветы. Даследчыца Валодзіна, якую мы ўжо ўзгадвалі, разважае, што калгасныя палеткі так і не сталі сваімі. Адчужэнне поля ад земляроба скасавала сакральны статус зямлі як боскага дара. Абагуленая калгасная, то бок нічыя зямля і паноўная камуністычная ідэалогія адсунулі рытуальна міфалагічныя аспекты апрацоўкі зямлі. Прагналі з яе бога і святых, якія абыходзілі ніву ў найважнейшыя каляндарныя святы. Да ўсяго варта дадаць, што з калгаснага поля знікаюць не толькі бог і святыя, але і сам гаспадар, які быў абвешчаны кулаком. На нічыйнай ніве не зажынае палявы дзедок, не ступаюць спарыш ці рай, не збіраюцца бараду палоць ваўкі і мядзведзі. Чалавек прыхадзень, але не гаспадар, страчвае глыбінныя повязі як з самой зямлёю, так і з яе боскімі апекунамі. Камуністычная ўлада змагалася з рознымі праявамі рэлігіі, культу і традыцыямі, але не заўжды метадам тупаадмены. Часта свае даты і святы яны спрабавалі прыстасаваць. Так яшчэ Крупская ў 1923 годзе ў «Праўдзе» выступіла з ініцыятывай Дня ураджаю, які мае перахапіць эстафету ў старых народных звычаяў. У 30-х з'явіўся Дзень работнікаў сельскай гаспадаркі і пераапрацоўчай прамысловасці. Гучыць так, што гамон. Другая нядзеля кастрычніка, то бок плюс-мінус пасля уборкі ўраджаю. Троху пазней за нашай дажынкі ці свята багач. Замест жнею сталі працоўныя брыгады. Вянкі неслі не гаспадару, бо гаспадары кулакі ўжо ў Сібіры, а старшыні калгасу, новаму чырвонаму пану. Ну а пасля танцы ў сельскім клубе. Такія сабе памінкі па часах, калі ў чалавека была свая зямля, і ён сам быў гаспадаром на ёй. Паглядзіце, ласка, выпуск пра калгасы. Ужо ў 60-70-е гады з'явілася назва свята ураджаю. Неймінг крышачку цікавей. На цэнтральнай плошчы пасёлку ці ў колішнім панскім парку ставілі сцэну і упрыгожвалі яе плакатамі. Ну там, хлеб всему голова. Плюс чырвоныя сцягі, рабілі мітынг, давалі граматы найлепшым кампаньёрам і каштоўныя падарункі. Пішуць, прыдумалі нават міфалагічнага персанажа, якога назвалі вельмі проста – ураджай.
Такога сабе маскота ці аніматара, апранутага ў фальклорны строй, і чалавек гэты маскот ці аніматар уручаў апошні сноп або каравай кіраўніцтву калгаса. Ну а пасля гуляння. То бок, саветы фактычна зрабілі сабе новую міфалогію, а старую традыцыю паспрабавалі ў яе ўпісаць гарманічна. Толькі з сярпамі і малаткамі, ну плюс па-расійску, бо багацце зямлі ішло ўжо на патрэбы Чырвонай імперыі. Цікава, што ў заходняй Беларусі да 1939 году таксама існавала традыцыя дажынак. Міжваенная Польшча вельмі аграрная, 70% народу на зямлі. Выкарыстоўвалася і само слова дажынкі і, адпаведна, аўтэнтыка. Свята, праўда, перайшло з разраду традыцыйных у форму прафесійных. Але галоўнае адрозненне ад цаўка — чалавек гэты валодаў зямлёй. І ўсё ж упэўна сябе адчуваў на ёй. Селянін, то бок, быў не рабом, а гаспадаром. І гэта вельмі істотна. Беларусь пасля 1994 году успадкаеміла менавіта савецкую традыцыю. Права ўласнасці на зямлю ніхто нікому не вярнуў. З 1996 году ўсё гэта арганізоўваецца на дзяржаўным узроўні з мэтай зрабіць вітрыну паспяховай краіны, хаця б і на аграрным узроўні. Ну і даць сельскаму чалавеку зразумець, што пра яго не забылі, нібыта. Конечно, тут уже могуць быць асобныя элементы з абрадаў, этнаграфій, там кірмаш з добрымі коштамі, але гэта ўсё адно па вялікім рахунку прафанацыя, бо сяло, недабітае пры Саюзе, дабіваецца акурат пры сённяшнім кіраўніцтве Беларусі. А ўсё сапраўды сялянскае і этнаграфічнае падаецца кічова і непрывабна. Хочацца зазначыць, што дажынкі базава прыгожае і годнае свята. Давайте вельмі проста, на побытавым узроўні. Я не бачу нічога кепскага, каб адсвяткаваць і адзначыць людзей праз цяжкую і прафесійную працу якіх у нашых гарадскіх лядоўнях з'яўляюцца смачныя садавіны і гародніна. Дажынкі з іх касмічным цыклам і глыбінёй сімвалізму стылістычна не мэчыліся з СССР. У рэжыму Лукашэнкі са стылем агулам праблемы, а адсутнасць стылем не з'яўляецца ні ў якім разе. Пакуль мы ўсё гэта пішам, я рыхтуюся да вандроўкі ў Ціроль і вельмі хачу патрапіць у нейкую аўстрыйскую вёску на гон кароў, які ўсё лета правялі ў гарах і цяпер спускаюцца з іх. Пагадзіцеся, таксама аграрная тэма, але зусім не трышовая. Дажынкі, дарэчы, адзначаюць у той жа Польшчы. І па дажыначных венках выдаюць прыгожыя і каляровыя каталогі. Выглядае класна і густоўна. Дарэчы, на онлайнеры мы пісалі пра тыя самыя польскія дажынкі. Паглядзіце, гугліцца вельмі і вельмі проста. In the end. But in the end it doesn't even matter. Свята беларускага ўраджаю здарылася са мной двойчы. Першы раз у 2016 годзе. Мы тады пісалі пра юнага кіроўцу, які на сваім мазе 2007 года выпуску перавёз амаль тонну зерня і стаў адным з пераможцаў дажынак у Драгічні. Другі кейс — гэта 2018 год у Мязелі. Я распавядаў пра яго на пачатку. Зразумела, для гарадскога медыа гэта была экзотыка, але без сцёбу. Можна было акуратна здзекавацца над чынавенствам і формай святкавання, якая падавалася ім правільнай і адпаведнай моманту. Але ніколі не над мясцовымі жыхарамі, якія прыехалі на свята. Бо беларускія людзі ў асноўнай сваёй масе добрыя і пяшчотныя, плюс прыемныя. Яны умеюць цяжка працаваць і заслугоўваць якаснага адпачынку. У тым самым Мядзелі у мяне разрадзіўся ноут, і ахоўнікі мясцовага выканкама аж напусцілі мяне ў свой пакойчык, каб мы з тэхнікай маглі набрацца энергіі і дапісаць тэкст. Лічу, мы заслугоўваем свята людзей, а не сістэмы ці рэжыму. Бо беларускія людзі і беларускі рэжым — гэта прынцыпова розныя гісторыі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Ёсць вялікая просьба падпісацца, паставіць лайк і пакінуць каментар. Ну і давайце беларусець разам. Пакуль.